22 лютага 21 гадзіна. Час на галоўнае беларускае выданне навінаў. З вами Вітаў Ціўчык. Запрашаю на суботні аб'ектыў. Рубель слабее, але ці ўсё так кепска? Если мы будем сейчас менять рубли на доллары все повально, мы сделаем только хуже. Мы дестабилизируем нашу белорусскую экономику. Затушэнне мірнага пратэсту ў Казахстане. Больш за 100 затрыманых. Акрабатыка ў палёце. Этап Кубку свету ў Раўбічах. Очень, конечно, экзотично смотрится снег среди осени. Долар рэкордна падаражэў. З пачатку года курс амерыканскай валюты падрос на 10 копеек. З чым гэта звязана і ці варта бегчы ў абменнікі, растлумачыць Александр Попко. 2 рублі 21 копейка за доллар. Столькі амерыканскай валюты у нас яшчэ не каштавала. Папярэднюю вяршыню 2 рублі 20 копеек доллар браў 4 гады таму, але скаціўся ўніз. Ці варта гэтым разам бегчы ў абменнікі? Не, супакойвае эканамічны аглядальнік Сергей Чалы. В пределах 10% в течение этого года ослабление ожидалось. Мало кто ожидал, что это произойдет так быстро и за такое короткое время. Есть опасность, что этот процесс может стать самоподдерживающимся в результате просто элементарной психологии. Виной тому горкі досвед апошніх 11 гадоў. Вычерпванне золатавалютных рэзерваў і праблемы на расійскім рынку тройчы прымушалі ўрад паніжаць курс рубля. Самым жорсткім было падзенне 2011 года. У одну ноч рубель патаннеў на 56%, а за год удвая. Ці рыхтуюцца наши грамадзяне менять рубли на доллары сёння? Сейчас, понятное дело, что ринуться, это спрос порождает предложение, естественно. Если кто-то знает эту схему со спросом и предложением, цена будет расти, естественно, да, мы сделаем себе только хуже. Я думаю, белорусский рубль еще подымется. Я читаю новости, и он растет. Я лічу, што трэба мяняць рублі ў долары, таму што долары, гэта ўсё ж таки міжнародная валюта і больш-менш стабильная. Для меня это не актуально особенно, потому что у меня нету таких бешеных денег, которые бы имели значение при обмене. Ужо 5 гадоў як урад адмовіўся ўсімі сіламі ўтрымліваць курс рубля і прадаваць дзеля гэтага валютныя рэзервы. Таму такіх дэвальвацый, якія былі раней, чакаць не варта. Аднак праблемы ў вонкавым гандлі не могуць не адбіцца на курсе нашай валюты, кажа Сергей Чалы. Последний месяц прошлого года, декабрь, был вообще рекордным за много лет по отрицательному внешнеторговому сальду. И плюс, конечно, этот краткосрочный фактор буквально 40% падения выпуска нефтепереработки. У выніку спрэчкі вакол кампенсацыі Беларусі стратаў, выкліканых падатковым манеўрам, расійскія дзяржкампаніі не пастаўляюць у нашу краіну нафту ўжо 2 месяцы. Масква пайшла на кампраміс, аб'явіў учора Александр Лукашенко. Праўда, каб нашая валюта ўмацавалася, бізнэсоўцы павінныя пачуць, калі канкрэтна Расія разблакуе нафтаправод. Александр Попко, Белсад. Зачыненыя кавярні, абмежаванне інтэрнэту і ўрэшце затрыманні больш як 100 чалавек. Паліцыя здушыла пратэсты ў гарадах Казахстану. Тым не менш, вулічныя акцыі супраць дзейнай улады ўсё ж такі адбыліся, нягледзячы на масавыя прэвентыўныя затрыманні дзеячаў апазіцыі. Падрабязней Ярослаў Сешык. Сёння ў Алматы мусіў адбыцца з'езд прыхільнікаў апазіцыі, на якім казахскія палітыкі планавалі абвесціць аб стварэнні новай партыі. Але паліцыя і пракуратура арыштавалі арганізатараў, і цяпер некаторым з іх пагражае крымінальная адказнасць за недазволены сход. Таму адбыліся мітынгі пратэсту. Усіх нашых прыхільнікаў затрымліваюць, пачынаючы ад Жанбалата Мамая. Яны пад арыштам, мы патрабуем іх вызваліць. Жанбалат Мамай – кіраўнік ініцыятыўнай групы для стварэння дэмакратычнай партыі. Яго арыштавалі на 3 дні за заклікі да несанкцыянаванага мітынгу. На першым з сённяшніх мітынгаў у Алматы была ягоная жонка. Інга Іманбай заявіла, што калі з Мамаем нешта здарыцца, уся адказнасць будзе на дзейным прэзідэнце Касым-Жамарце Такаеве і нязменным лідары Казахстану Нурсултане Назарбаеве. Хтосьці пытаў нас, ці хочам мы, каб Астану перайменавалі ў Нурсултан. Цяпер кожны, хто прилятае ў сталіцу Казахстану, трапляе ў аэрапорт імя Нурсултана, у горадзе імя Нурсултана і едзе па вуліцах імя Нурсултана. Гэта ганьба. Мы становімся падобныя на Паўночную Карэю і Туркменістан.
Вакол Старой плошчы, дзе праходзіў мітынг дэмакратычнай партыі, зачынілі крамы і кавярні. Таксама быў адключаны мабільны інтэрнэт. Я вам паведамляю, што гэта акцыя незаконная, у вас няма на яе дазволу. Я намеснік прокурора Алма-Аты, я вам тлумачу законы. Да ты сам не ведаешь законаў, дзе артыкул Конституции номер 32 про свободу мирных сходов громадян. Полиция не дазволила активистам пройти маршам. Людей по чарзе затрымлівалі. Затрымалі і жонку Жанбалата Мамая. Таксама у Алматы разогнали пазнейшы мітынг, арганізаваны рухам «Дэмакратычны выбар Казахстану», які з-за мяжы узначальвае былы банкір Мухтар Аблязаў. У гэтым выпадку паліцыянты не далі удзельнікам нават сказаць некалькі словаў. ДВК, «Дэмакратычны выбар Казахстану», улады называюць экстрэмісцкай арганізацыяй. Агулам у Алматы, Нур-Султане ды шэрагу іншых казахскіх гарадоў сёння затрымалі больш за 100 пратэстоўцаў. Ярослаў Стешык, Белсат. Ужо шмат гадоў беларусы робяць у іх кветнікі, аднак службы ЖКГ хочуць змяніць гэтую традыцыю. У Магілёве масава пачалі прыбіраць шыны з дваровых тэрыторыяў. Свой парадак камунальнікі наводзяць без папярэджання. Каму і чым замінаюць апоны? У матэрыяле Вольгі Васильевай. Жыхары дому номер 16 на Віцебскім праспекце ў Магілёве сваімі сіламі ўладкавалі двор. 3 гады дарослыя дзеці карысталіся плёнам сваёй працы. А тыдзень таму усю іхную пляцоўку зруйнавалі. Сделаны были песочницы, клумбы, кустарники высажены, цветы. То есть в прошлую пятницу позвонили мамы, кто в декрете из соседнего дома, и сказали, что ЖЭУ все ломает, демонтирует. Каб адгарадзіць зялёную зону ад машинаў і упрыгожыць свой двор, жыхары 16-го дому выкарысталі апоны. Здесь внутри стояли два больших колеса высоких, то есть это был вот такой уровень клумбы. В ней сидел большой куст шиповника. Вот он сейчас лежит. Фактически. Его вырвали полностью с корнями. Свой парадак у гэтым двары ЖЭУ номер 8 навяло без папярэджання. Грэчка, язмін, бэс – усё вырвалі з каранямі ці завалілі апонамі. Цалкам знішчылі дзіцячую бегавую дорожку і лаўку. За сабою камунальнікі пастанавілі не прыбіраць. Ужо тыдзень у двары ляжаць апоны і зеўруюць яміны. Беспредел какой-то. И как жалко, когда идешь, и эти растения корнями вверх лежать, просто душа замирает. Был год культуры, но никто никого ничего не научил. Уже у номер 8 нам патлумачылі, што яны выконваюць даручэнне старшыні гарвыканкаму Уладзіміра Цумарова, які пастанавіў прыбраць ужываныя шыны з дваровых тэрыторыяў. Покрышки не являются элементом благоустройства. Вы знаете, из чего состоит резина? Из формальдегидов, из опасных веществ. Нет машины. Ждем машину. Будет транспорт, все вывезем. І так па ўсім горадзе. Пра ліквідацыю апонаў паведамляюць жыхары і іншых вуліцаў. Садили цветочки. Вот и все. Ну, колесо исчезло. Ну, у меня тут 5 колес было, я садила клумбы, цветы делали. Ну, отнимать цветов. Ну, нельзя, конечно, эту резину закапать, правильно? Это нарушает экологию, там и вид. У ЖЭУ спасылаюцца на экалогію. Нібыта апоны могуць нанесці шкоду. Ці так гэта насамрэч, мы спраўдзілі у эколага Ганны Скрыган. Они не представляют экологической опасности ни для детей, ни для окружающей среды, потому что вредные вещества, которые есть в автопокрышках, выделяются при температуре выше 50 градусов. Пры гэтым гума – добрый матэрыял для дзіцячых і спартовых пляцовак праз сваю нізкую траўматычнасць. І добраўпарадкаваць двор пры дапамозе апонаў значыць альтэрнатыўна выкарыстаць каштоўны матэрыяльны рэсурс. Вольга Васильева, Белсат. У Глыбокім урачыста адкрылі 2 мемарыяльныя табліцы у гонар героя Першай сусветнай вайны Вікенція Дразда і славутага мастака Язэпа Драздовіча. Як так выйшла, што абедзве дошкі з'явіліся на адным доме? І што, апроч сугучнасці прозвішчаў, аб'ядноўвае гэтых дзеячаў, ведае Анастасія Русецкая. Ушанаваць выбітных продкаў. У гонар былога гаспадара сядзібы Вікенція Дразда і мастака Язэпа Драздовіча у Глыбокім на доме 111 па вуліцы Горкага усталявалі мемарыяльныя табліцы. Драздовіч і Дразды – гэта людзі, якія былі свядомымі беларусамі і
одними з перших на Глибочині долучилися до національного руху. Вікінцій Дрозд – герой Першої сусветнай вайны, узнагароджаны Георгіўскім крыжам 4-й ступені. У свой час нават ахоўваў стаўку Мікалая II ў Магілёве. У міжваенны час Вікінцій гадаваў пародзістых коней, а пасля калектывізацыі працаваў брыгадзірам-агароднікам. Было больше 20 гектаров земли, и все житье марили как хутор. Но слава Богу, что это не отрымалось. Как бы это отрымалось, вся наша семья была ці ў Сібіры, ці ў Куропатах. Вікінцій Дрозд і Язэп Драздовіч сваякамі не былі, але падтрымлівалі добрыя адносіны. Мастак-самотнік, у якога не было ні сям'і, ні ўласнага дому, часта заходзіў да Драздоў, а пэўны час нават жыў у іх на кватэры. Так ён скажет: ну, девчуки, ходите, я вам краснолюдку нарисую. Ну, открываете этот сундучок, с сундучка достаете паперу там у его, краски, кисточки и карандаши, и все. Ну, и нарисует нам такие всякие картинки. Язэп Драздовіч – адзін з найвыбітнейшых беларусаў. Мастак, археолог, пісьменнік, этнограф, фалькларыст і вечны вандроўнік. Спадарыня Зоя шкадуе, што не захавала ніводнага малюнка генія, які любіў спаць у іх на печы. Але радая, што хаця б дом захаваўся. Пабудаваны ў 1870 годзе дзедам Вікенція Дразда Іванам, гэты дом – адна з нямногіх пабудоваў, што ацалелі ў глыбокім падчас Другой сусветнай вайны. Потому что перед тем, как немцы запаливали перед отступлением глубокое, вокруг этого дома прошлись 6-7 законы. И немцы подпалили дом, а он не загорелся, а все остальные сгорели на этой улице. Памятныя табліцы на славутым доме сталі вынікам плённай працы Александра Тухто. Спонсарамі выступілі прадстаўнікі сям'і Сабалеўскіх, якія бяруць актыўны ўдзел у жыцці глыбокага, бо адсюль паходзяць іхныя продкі. Анастасія Русецкая, Белсат. Першы настолькі вялікі фестываль да Дня роднай мовы. У гэтыя хвіліны ў Менску вось ужо 9-ю гадзіну пры падтрыманні Белсату ўсё яшчэ ідзе Мовафест. Сёлета арт-сядзіба сабрала ў сталічным хабе ОК-16 бізнесоўцаў, спартоўцаў, навукоўцаў, грамадскіх дзеячаў і музыкаў, якія папулярызуюць матчынае слова. Хапала на фэсце гульняў ды моўных віктарынаў. Разыгралі і прызы ад нашага тэлеканалу. Марыя Грыц. Вось і пачаўся Мовафест, і першым выступоўцам на дзіва стаў Віталь Гуркоў. Ён паказаў, як беларусы мірныя людзі, калі што могуць пастаяць за свае перакананні. 12-разовы чэмпіён свету па тайскім боксе зладзіў занятак для самых маленькіх аматараў спорту і распавёў, што ў простым жыцці ён не канфліктны чалавек. Можна словам, нават беларускім, суцешыць любого агрэсіўна настроенага чалавека. У Мовафесце ўдзельнічалі каля 50 кампаній, арганізацый ды ініцыятыў. Белсат быў адным з галоўных партнёраў. Вёў стрым і раздаваў падарункі на сваім стэндзе. Інтэнсіўная падрыхтоўчая праца шла і ўдзень, і ўначы. Распавядае адзін з арганізатараў імпрэзы Павел Белавус. Тут ты не бачыш, як усё адбываецца. Пасля ты глядзіш ужо і разумееш, добра ці не. І першы дзень пасля ты думаеш, все, я больш за такое ніколі не буду брацца, бо это просто немагчыма. Да? А пасля праходзіць час і думаеш, ну, трэба нешта зноў рабіць. На фэсце працаваў кніжны і адзежны кірмаш, латарэі, фотазоны, жывая бібліятэка, фудкорт, квесты і, вядома ж, падарункі для ўсіх. Будзем гуляць з маленькімі гледачамі і іх бацькамі у традыцыйныя беларускія гульні. Сабралі вялікую калекцыю гульняў. Спадзяемся, што добры настрой. Мовафест наведвалі людзі самых розных узростаў. Мне падалі канструкцыю. Тут вельмі прыемна і надвор'е добрае. Вырашыла прыйсці сюды з маім дзядзькам, таму што ён таксама фанат беларускай мовы, як і я. Мовафест – гэта не толькі спевы, гульні і танцы. Як вы бачыце, на галоўнай пляцоўцы вядомыя беларусы сабраліся, каб абмеркаваць нацыянальную ідэю. І, як мы бачым, гэта цікавіць людзей. Усё, што мы робім беларускае, банерчык, карцінка, газетка, відэаролік, усё павінна быць сексе, усё павінна быць якаснае, усё павінна быць прывабнае, каб людзі, якія пачулі, пабачылі, каб яны зарадзіліся, каб дрыжыкі пацелі, каб яных уразіла гэта. У такім фармаце фестываль праходзіць упершыню, але людзей прыйшло шмат, то можаце ўжо цяпер пазначыць у календары наведаць Мовафест на наступны год. Марыя Грыц, Белсат. Адсутнасць сапраўднай зімы не перашкода. У Раўбічах стартаваў этап Кубка свету з лыжнай акрабатыкі. На жаль, беларускія мужчыны не змаглі пераадолець кваліфікацыі і засталіся па-за фіналам. Затое ў фінал этапу прабілася беларуская фрыстайлістка Валерыя Балматова, заняўшы 12-е месца сярод жанчын.
Очень горда за свою страну, потому что, как видите, нету снега, а они смогли пройти такие соревнования. Конечно, мы в шоке, что все происходит все-таки, что Кубок мира состоялся. Это очень классно, потому что снега вообще нет. Спорт очень зрелищный. Наши спортсмены достигли очень серьезных результатов. Они достаточно известны на мировом уровне. Адреналин, я думаю, у спортсменов нам зашкаливает, когда они прыгают. А так вообще приехали друга поддержать. У нас Павел Дик. Спадарства. Заўтра ў Беларусі чакаецца моцны вецер. Сіноптыкі абвесцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Між тым, сярод пяскоў егіпецкай зямлі пляцоўку для хакею мы знайшлі. Пра гэта не толькі ў вечаровым шпілі ад Алеся Карніенкі. Адразу пасля прагнозу надвор'я. Я ж Вітаў Ціўчык з вамі развітваюся. Заставайцеся з Белсатам.